Што за гісторыя здарылася ў беларускай арміі, якую страшную статыстыку адкрыла сакрэтная справаздача Мінздароўя, а таксама якія чарговыя змены чакаюць беларускіх пенсіянераў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Чарговая дзікая гісторыя з беларускай арміі. У Лідзе вынеслі прысуд падпалкоўніку адной з мясцовых вайсковых часцей, які збіваў салдат і прымушаў іх працаваць на сябе. Афіцэр, які займаў пасаду начальніка фізпадрыхтоўкі і спорту, з лета 2021 года па восень мінулага года аддаваў незаконныя загады. Ён прымушаў салдат тэрміновай службы рабіць будаўнічыя і ўборачныя работы ў сябе на лецішчы, а таксама рыхтаваць сваю машыну да афарбоўкі. Калі вынік падпалкоўніка не задавальняў, то ён збіваў вайскоўцаў. На судзе мужчына прызнаў віну часткова. Ён пагадзіўся, што выкарыстоўваў салдат у якасці бясплатнай працоўнай сілы, але адмаўляў факты збіцця. У выніку суд прызнаў афіцэра вінаватым ва злоўжыванні ўладай і асудзіў яго на 4 гады калоніі. Акрамя таго, яго пазбавілі звання падпалкоўніка і аштрафавалі на 12 000 рублёў. Падобна, што стала вядома, хто стане кандыдатамі-спойлерамі на чарговых прэзідэнцкіх выбарах. Сёння высветліліся ажно 3 такія персанажы, сярод якіх ёсць і нечаканыя. Як і было абвешчана раней, Олег Гайдукевич падаў дакументы на рэгістрацыю сваёй ініцыятыўнай групы. Мы принесли, как и заявляли в свое время, заявление на регистрацию инициативной группы по выдвижению меня кандидата в президенты Республики Беларусь. Руководителем инициативной группы назначен мною первый заместитель председателя Либерально-демократической партии Беларуси, член Высшего совета партии Чесалов Олег Юрьевич. Он, кстати, был руководителем группы в 2020 году, когда партия приняла решение снять свою кандидатуру и поддержать президента. Нагадаем, што кіраўнік кішэннай ліберальна-дэмакратычнай партыі, які ў 2020 годзе зняўся з выбараў з тлумачэннем, што ён не прастытутка, цяпер заявіў, што ідзе на выбары, каб усіх праціўнікаў улады ванітавала ад кандыдатаў. Але ён будзе не адзіным спойлерам у бюлетэні. Следам за ім кандыдатам у кандыдаты зарэгістраваўся Александр Хіжняк, старшыня рэспубліканскай партыі працы і справядлівасці. Пра гэтую палітычную сілу увогуле няма чаго сказаць, як і ў прынцыпе пра яе кіраўніка. Адметна, што раней у РППС заявілі, што на выбарах падтрымаюць Лукашэнку. Цікава, хто тады будзе падтрымліваць Хіжняка. Будзе ў выбараў і жаночы твар. Беларускі саюз жанчын адпраўляе на выбары Вольгу Чамаданаву. Гэтая жанчына ў 2020 годзе была прэс-сакратаркай Міністэрства ўнутраных спраў, а цяпер працуе галоўным ідэолагам Мінска. Выглядае, што Лукашэнку ў спарных партнёры падбіраюць персанажаў, якія ніякіх пазітыўных эмоцый у нармальных беларусаў не выклікаюць і не выглядаюць выйгрышна на ягоным фоне. Таму прагноз Олега Гайдукевіча цалкам можа спраўдзіцца. Новыя змены для пенсіянераў. У аўторак Лукашенко падпісаў чарговы указ, які ў прыватнасці здымае абмежаванні на выплату пенсій пенсіянерам, якія працуюць. Раней тыя пажылыя работнікі, чый заробак перавышаў сярэдні па краіне больш, чым на 30%, пазбаўляліся магчымасці атрымаць пенсіі. З 1 студзеня гэтай забароны не будзе, і супрацоўнікі сталага веку будуць атрымліваць і заробак, і пенсію. Як падкрэсліваюць у прэс-службе Лукашэнкі, гэта павінна даць магчымасць павысіць эфектыўнасць выкарыстання на рынку працы асоб пенсійнага ўзросту. Новаўвядзенне можна звязаць з 2 рэчамі. Па-першае, набліжаюцца выбары, і Лукашэнку трэба нешта абяцаць свайму ядраваму электарату, які ў асноўным складаецца якраз з пенсіянераў. Аднаго павышэння выплат мала, тым больш пахваліцца тут дзяржаве асабліва няма чым, таму пажылых завабліваюць яшчэ і працаваць. Другі фактар – гэта вялікі дэфіцыт кадраў. Імаверна, пенсіянерамі хочуць заткнуць дзіркі на рынку працы. Калі раней некаторыя паміж заробкам і пенсіяй абіралі другое, то цяпер яны змогуць атрымліваць і тое, і тое. Лукашенко сабраўся ў самы пратэсны універсітэт. Цяпер там аўральна наводзяць парадак. Па нашай інфармацыі, 1 лістапада адбудзецца ягоны візіт у Мінскі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт. За свае 30 гадоў кіравання ён там ніколі не быў. Цяпер універсітэт стаіць на вушах і экстрана рамантуецца. Там мяняюць дзверы і нават прыводзяць да ладу туалеты. Шум ад рамонту замінае навучальнаму працэсу. Варта адзначыць, што анонсу прыезду Лукашэнкі няма. На сайце ВНУ на гэты дзень запланаваны
запланаваная навуковая канферэнцыя, на якой моладзі будуць расказваць пра патрыятычнае выхаванне і прафілактыку экстрэмізму. Мінскі дзяржаўны лінгвістычны універсітэт – гэта адзін з самых пратэсных універсітэтаў краіны. У 2020 годзе туды неаднаразова ўрываліся сілавікі для затрымання пратэстуючых студэнтаў і выкладчыкаў. У тым жа годзе знялі з пасады ліберальную рэктарку Наталлю Баранаву, якая кіравала ін'язам 25 гадоў. Вядома, што з 22 года па восень 23 з універсітэта па ўласным жаданні забралі дакументы больш за 1000 студэнтаў. У інтэрнэце з'явілася сакрэтная справаздача Мінздароўя. Яна пацвярджае дэмаграфічную катастрофу ў Беларусі. Ініцыятыва медыкаў «Белыя халаты» вывучыла закрытую справаздачу Міністэрства аховы здароўя, якую апублікавала арганізацыя «Белпол». Нагадаем, што з пачатку пандэміі каранавірусу ў Беларусі не публікуюцца лічбы нараджальнасці і смяротнасці. Іх можна ускосна высветліць праз злівы ці эпізадычныя публікацыі рэгіянальных звестак. Яны малявалі вельмі сумную карціну. Нараджальнасць у Беларусі упала ніжэй за паказнікі часоў Другой сусветнай вайны. Гэта афіцыйна пацвердзілася закрытай справаздачай Мінздароўя. Згодна з ёй за мінулы год колькасць родаў у краіне, а іх зафіксавалі 64 089, знізілася на 8%. З гэтых лічбаў вынікае, што летась нараджальнасць склала крыху менш за 7 дзетак на 1000 насельніцтва. Белыя халаты адзначаюць, што гэта самы нізкі паказчык за ўвесь час назіранняў па Беларусі з 1955 года. Раней ён не апускаўся ніжэй за 8,9. Нараджальнасць у Беларусі пачала рэзка зніжацца сярэдзіны дзясятых. Апроч сусветных тэндэнцый у краіне ёсць і лакальныя прычыны. Гэта адсутнасць эканамічнага росту, якая не дае моладзі упэўненасці ў заўтрашнім дні, а таксама вялікі палітычны крызіс, які прывёў да масавага адтоку маладых людзей з Беларусі. Чорная метка ад маці Мікалая Лукашэнкі. У ведамаснай газеце Мінздароўя расказалі пра некаторыя практыкі так званай лечкамісіі. Так неафіцыйна называюць рэспубліканскі клінічны медыцынскі цэнтр у Ждановічах, які па факце з'яўляецца прэзідэнцкай бальніцай і якім кіруе Ірына Абельская, маці малодшага сына Лукашэнкі. Загадчыца інфекцыйнага аддзела Алена Качанко расказала пра элементы кантролю, якія выкарыстоўваюцца ў стацыянары цэнтра. Калі да іх паступае пацыент з мультырэзістэнтнай флорай, то бок інфікаванай мікраарганізмамі стойкімі да многіх антыбіётыкаў, то на палату яму вешаюць таблічку, якую паміж сабой называюць чорнай меткай, і ў такую палату прыносяць ежу ў апошнюю чаргу і прыбіраюць яе таксама апошняй. Калі следаваць банальнай логіцы, то гэта цалкам адэкватная практыка, каб не пазараджаць іншых пацыентаў, але назва маркіроўкі і яе апублічванне выклікае вялікія этычныя пытанні. Хутка пачнуць судзіць кіраўніка ліквідаванай апазіцыйнай партыі. Імя Дмітрыя Кучука з'явілася ў раскладзе мінскага гарадскога суда. 22 лістапада суддзя Алена Шылько пачне разгляд ягонай справы. 50-гадовы Кучук – бізнэсоўца і старшыня партыі «Зялёныя», якую ўлады ліквідавалі летам мінулага года. Яго затрымалі ў лютым каля расійскай амбасады, да якой ён хацеў ускласці кветкі ў памяць пра Аляксея Навальнага. Палітыка вінавацяць па 2 артыкулах: заклікі да санкцый і ўдзел у акцыях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Цяпер Кучуку пагражае да 12 гадоў турмы. У Мядзельскім раёне двое мужчын загінулі пасля таго, як выпілі антыфрыз. Абставіны трагедыі паведамілі ў следчым камітэце. Папярэдне, за дзень да смерці мужчыны працавалі на ўчастку дачніка з Мінска. У ягоным гаражы яны знайшлі каністру з ружовай вадкасцю і надпісам «антыфрыз» і вырашылі яе распіць. Раніцай наступнага дня абодвух знайшлі без прытомнасці. Цяпер следчыя вывучаюць усе акалічнасці трагедыі. У тэлеграме масавая хваля ўзломаў. Махляры прыдумалі новую схему, як красці тэлеграм-аккаунты. Дакладней, развод даволі стары, але на яго абноўлены тэкст працягваюць весціся даверлівыя людзі. Усё выглядае як звычайнае паведамленне з просьбай прагаласаваць па спасылцы за дзіця ў конкурсе. Людзі пераходзяць на сайт і для псеўдагаласавання пакідаюць свой нумар тэлефона і код, які прыходзіць у SMS. Але па выніку замест падтрымкі знаёмых карыстальнікі пазбаўляюцца свайго тэлеграм-аккаунта. За такімі дзеяннямі могуць стаяць як простыя махляры, так і сілавікі, якія так атрымліваюць доступ да падпісак і асабістых паведамленняў, таму ў чарговы раз нагадаем правілы інтэрнэт-гігіены. Не пераходзьце па падазроных спасылках, не ўводзьце на незнаёмых вам сайтах асабістыя звесткі, а таксама наладзьце ў тэлеграме двухфактарную аўтэнтыфікацыю. Гэта дапаможа ўратаваць ваш тэлеграм ад узлому.
Стаў вядомы прысуд жыхару Віцебска, які зладзіў пажар у інтэрнаце, каб схаваць сляды забойства. У снежні мінулага года раней судзімы за забойства 44-гадовы мужчына прыйшоў у госці да сваёй знаёмай, якая жыла ў аграгарадку Кастрычніцкі каля абласнога цэнтра. Калі яны пілі, паміж імі раптам узнікла сварка, і госць узяў нож і нанёс жанчыне як мінімум 49 удараў. Пацярпелая памерла на месцы, і каб схаваць злачынства, забойца падпаліў пакой, пасля чаго прыхапіў некаторыя рэчы і сышоў. Аднак у інтэрнаце спрацавала пажарная сігналізацыя, і ратавальнікам адкрылася страшная карціна. Па гарачых слядах мужчына быў затрыманы. Падчас суду ён адмаўляў сваю віну, але Віцебскі абласны суд прызнаў яго вінаватым і прысудзіў да пажыццёвага зняволення ў калоніі асаблівага рэжыму. У Вярхоўным судзе адхілілі апеляцыю Веранікі Цапкала, Вольгі Карач і Анатоля Котава. Нагадаем, што ў ліпені гэтага года суд у Брэсце прызначыў удзельнікам так званага форума дэмакратычных сіл Беларусі па 12 гадоў калоніі са штрафам. Фігуранты справы паспрабавалі аспрэчыць прысуд, але, як сцвярджаюць у генпракуратуры, віна асуджаных у змове з мэтай захопу ўлады была поўнасцю даказанай. Таму вынік суда першай інстанцыі пакінуты без зменаў і набыў моц. Жыхар райцэнтра паскардзіўся на рытуальны зал, які адкрыўся побач з яго домам. Сітуацыя скончылася пагрозамі абласной газеты і праверкамі. Нядаўна мы расказвалі пра сям'ю з пасёлку Ушачы ў Віцебскай вобласці. Бацька апублікаваў у тыктоку ролік, у якім прасіў дапамогі. Прычынай стаў рытуальны зал, які адкрыўся проста побач з домам. Жыць каля бясконцых пахавальных працэсій і людзей, што рыдаюць, аўтарам відэа было маральна цяжка. Ребенок 10 лет перестал спать. Один. Раньше в своей комнате спал, а теперь спит с родителями. Ребенок школу не закончил. Неужели вот это нормально считается в наше время? Открывать в жилой зоне ритуалы. Вечером привозят, утром заносят, вывозят. Ребенок все это видит. С бани выходишь в трусиках. И вечером, и днем люди плачущие, блин. Уже нервы ни к черту. Крик души какой-то. Аўтар роліка спрабаваў вырашыць пытанне з гаспадаром пахавальнай фірмы, але той адмовіўся нешта рабіць. Тады блогер вырашыў змагацца пры дапамозе гучнай музыкі, каб людзі абралі іншыя залы для развітання. Цяпер сітуацыя займела працяг. На відэа звярнула ўвагу газета «Віцебскія весці». Прапагандысты напісалі, што ўладальнік рытуальнай залы мае ўсе дазволы і ў хуткім часе збіраецца паставіць агароджу. А пасля скаргаў да жыхара Ушачаў прыязджала адмысловая камісія, якая прыйшла да высновы, што ніякіх абмежаванняў няма і парушэнняў адпаведна таксама. Блогеру ж праз газету прыгразілі адказнасцю за хуліганскія дзеянні, калі той будзе ўключаць гучную музыку. Пасля публікацыі мужчына запісаў новы ролік, у якім панаракаў, што газета не дала яму слова і што плот сітуацыю не выратуе. Ён рашуча збіраецца змагацца за сябе і сваю сям'ю. Вось такія навіны серады. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.